Прывітанне, мои шановныя гледачы, мы з вами працягваем гуляць у Cities Skylines 2, будаваць наш цудоўны горад, і галоўная наша мэта — гэта стаць мегаполісам. Так што не будзем чакаць доўга, паехалі. Так, вось і наш цудоўнейшы горад. Зараз мы глядзім на асноўную ягоную частку. Вось тут у нас яшчэ з'явілася промзона ў мінулых відэа. І яшчэ прыгадаю, што мы на мінулым відэа пабудавалі з вами дамбу гідраэлектрастанцыю, якая нам дае приблизно 50 мегаватт энергии, правда? Колькі нам дае? 57-56, вось так. Вось, эффектыўнасць приблизно на 30%. Мне гэтага дастаткова. Вось такую развязку мы ж будавалі. Ёсць чаму вучыцца. Вось. Ну, што ёсць? Што ёсць? Як умеем? А коль што, карацей, які ў нас план? Развівацца, я мяркую, што нам трэба неяк здабываць вышэйшую адукацыю. Не здабываць, а арганізоўваць вышэйшую адукацыю вось тут, у нашым мястэчку. Якім чынам мы гэта зможам? Напрыканцы мінулага відэа мы здабылі сабе 8 ўзровень. У нас ёсць 8 пунктаў, якія мы можам скарыстаць. Ну і пры гэтым, канешне, давайце задаволім спачатку нашу патрэбу ва ўсіх гэтых вось забудовах, правда ж? Так, пакуль што гэтае пытанне вырашылі, бачу, што ўжо забудова пайшла і там, выдатна. У нас з'явілася новая будоўля, зараз мы яе толькі знойдзем, і гэта гандлёвы цэнтр, веласіці нейкі. О, добра, так, гэта невялічкая забудова, таму... Можа, недзе тут? Слухайце. Так, добра, гэта, аказваецца, нейкая рэстарацыя. Няхай будзе. Так, колькі ў нас тут усё ёсць, мы задаволілі ўсіх. Давайце зараз скарыстаем нашы пункты для адукацыі. Коледж, універсітэт, тэхнічны, радыётэлескоп, медычны, безумоўна, быў бы добры. Геалагічны нейкі нават ёсць. Оу. Так, колькі ў нас пунктаў 5. То бок, ці то адное вось гэтае, ці вось гэтае 2. Канешне, гэтае 2. Усё. Так. Зноўку падрасла наша патрэба ў аднапавярховай забудове. Ну, пакуль што не будзем шапаць. Нам трэба падбудаваць усе тыя навучальныя установы. Навучальныя установы, якія мы зараз сабе адкрылі. Таму з гэтага і пачнем. Школка у нас адная. Так. А трэба больш. Так, гэта вялікая элементary school, гэта сці. Элементary school. 17,5 тысячаў на месяц. І яна 1500 себе. Ох, ахоп які, паглядзіце толькі. Ось тут вельмі добра. Так. Ага, праз масток яна не ідзе. Ось на гэтым беразе лепш за ўсё аказваецца. Праўда ж? Калі мы вось так паднясемся, о. Ось так. Супер, так, у нас з'явілася велізарная школа, няхай сабе пачатковая, затое вялікая школа, куды могуць ходзіць шмат дзетак. Так, па-другое у нас з'явіўся вышэйшая школа, яна адная у нас, і яна таксама нам патрэбная. І вось гэта мы вось тут іх хацелі пабудаваць. Так. Так. Добра, канчатковай школе у нас ужо хапае, правда, 1200 на 1133. Нам не хапае толькі пачатковай адукацыі яшчэ. Нам трэба яшчэ вось гэтае.
Ось так. Так. Возьмем зараз собі під забудову. Забудова пішла. І давай далі. Тут нам не хапає вже грошей. Так, ми усіх задоволили. Амаль що, треба тільки коледж і університет ще залишилось побудувати. Кратей. І от потім у нас буде задоволеність по адукації амаль що повна. Тому все, що нам застається, це збирати гроші. Поїхали збирати гроші. Так, вертаємося до будівництва. Гроші у нас уже з'явилося трохи, є 720 тисяч, при этом чомусь падає потреба в офісах, ну нехай себе падає. Я не супроть. Так, що у нас змінилося? У нас з'явився, до речі, неблагий дом, мені подобається, як він виглядає. Це дом скульптора. Не, що він значно ліпше виглядає за дом актора. Тут ще у нас і музикант так само. Ось, добре. Прибиток у нас утримлюється на уровні 80 уже тисяч. Добре, це за кошт просто ж горов, бачите. 22 тисячі у нас з'явилося. Давайте далі вирішати питання адукації. Я міркую, що ліпше ось тут. У нас тут є вже City School. Так, звичайно. Нам треба зараз ще коледж побудувати. Ага, High School. Скільки коштує коледж? 750 тисяч нам потрібно, і на університет нам потрібно 1,5 мільйони. Технічний університет 1 600 000. А до ефективності офісів і промзони він додає. А гэта у нас... а гэта у нас медичний нам додає. 2,5 мільйони. Нам, бачите, шмат чого треба. Нам треба більш... Зараз я гляжу ось сюди. Із звичайних початкових школів. Так само треба ще одну побудувати. Я так міркую Сіті, а можна і середню так само. Ось і вищу школу так само треба хоча б одну. Як вам вища школка? Пригожость. Зараз підведемо туди дорогу. Все буде добре. Видатно. Ось що, а у этой гульні школа виглядає просто суперською.
Мне ведаеце, што нагадвае вось гэтая школа, яна амаль што адзін у адзін, як гарадзенская польская школа, якая была пабудавана на Дзевятоўцы ў пачатку 90-х. Просто вельмі падобна. Вось гэты, як гэта, задні двор, правда? Ён, конечно, не такі, а вось спераду сапраўды выглядае вельмі падобна. Карацей. Так, школы ёсць, хіба што павінныя быць. Так, усё ў зелёнай зоне, засталося нам толькі задаволіць коледж і універсітэт. Ну, гэта мы хуценька, так? Нам трэба пабудаваць зноўку жытло. Ну, як жытло? Размеркаваць зоны пад будоўлю жытла. Гэта мы хуценька, так? Усё, у нас гэты раён ужо заселены, амаль што цалкам. І нам трэба будзе ўжо купляць новыя рэгіёны. Як там у нас з астатнімі справамі? Пакуль што у нас усё хапае, правда? Экспартуем 37 мегаваттаў, скарыстовым 53, прадукуем 93. Добра, будзем разбірацца, але потым, так. 316, бяром. І ўсё, будзем расці да вады. Вось у гэты бок. Так, добра, трохі грошай з'явілася, але іх недастаткова, каб пабудаваць коледж і ўсё астатняе. Нам трэба расці, нам трэба трохі больш грошай, і глядзячы на тое, што 83. У нас не хачу вось тут сяліць нізкапавярховую забудову, бо гэта тыпу такі бізнес-цэнтр у нас, то бок тут толькі высоткі. Высоткі хачу, каб былі высоткі. Але бляха, вось гэта вежы. Ну і адпаведна, то бок тут будзе сярэдняя ці высокая вось гэтая забудова. Вось, а ўжо аднапавярховая, бачыце, я тут паспрабаваў пасяліць іх, і нешта мне зусім не заходзіць. Бачыце, але гэта выглядае вельмі непрыемна, як для мяне. Таму аднапавярховую забудову я планую вось тут рабіць, на гэтым баку ракі. Што мы зараз зробім? Мы зараз будзем купляць вось гэтыя пліткі. Я спадзяюся, грошай нам выстачыць, каб горад аднапавярховы.
рос у гэты бок. Добра, давайте пачнем. И мы досягнули 9-го ўзроўню і памераў большого гарадочку, так, гэта ж называется большое мястэчка, назовем гэта так. Выдатна. Так, у нас 10 пунктаў есть, якія мы можем скарыстаць. І гэта у нас паркоўкі. Дарэчы, у нас есть паркоўкі, якія з'яўляюцца на паверхні. Мне падаецца, прыйшоў час іх таксама пабудаваць, адзінае толькі я не мяркую, што гэта надта ўжо пільная нейкая справа. А вось дабіць іншыя справы, зараз паглядзім. Вось што нам яшчэ трэба. Вось гэта нам трэба. Ведаеце што? На што мы зараз скарыстаем? На медычную дапамогу. Гэта 100%. І таксама нам трэба будзе паднесці яшчэ перапрацоўку смецця. Ён у нас пабудаваны, гэты цэнтр, але вось гэта вельмі важна. Вось, давайте так, в этой серии мы зараз зробім яшчэ шпіталі. Гэта потым, так. Можна так. І вось тут усё гэтага нам хопіць. Чамусь пайшло ўніз, так. Скардзіцца на тое, што высокія падаткі, няхай сабе, гэта добра. А вось то, што пошта ў нас кепска працуе, гэта, конечно, лёгка выправіць. Зараз мы панізім хуткасць і паштовы сервіс. Бачыце, у нас праз раку трэба будзе паставіць яго, я так мяркую. Давайте мы звернемся вось сюды і пабудуем смол. А ёсць яшчэ і вялікі, слухайце. Чаму б і не пабудаваць? Колькі ў нас? 48 000 пісем вылятае. Ну, конечно, нам гэта зашмат, а з іншага боку. Можа і не, можа хай быў бы. Вялікі паштовы сервіс, а? Надоўга хопіць. Так. І, канешне, паштовыя скрыні. Тут паўсюль ёсць. Усё выдатна. З паштовымі скрынямі разабраліся. Зараз мяркую, што у нас хутка не ўзнікне гэтае пытанне. Так, што тычыцца жытловай забудовы сюды. Зрабілі, троху панізілі. Так, патрабуецца трохі больш прамысловасці. Добра. Гэткая у мяне ёсць. Вось так, павінна хапіць пакуль што. Так, давайте далей.
У нас тут проблема, бляха, медичної допомоги не хапає. Що по медичній допомозі? Нам потрібен крематорій, бачите. У нас є потреба у 104. Ось, при гэтым при ўсім у нас яшчэ па цментары ўсё больш-менш, слухайце, у нас вельмі цікава. То бок крематорый, ён толькі нам так намінальна патрэбен, правда? При гэтым при ўсім у нас яшчэ ўсё ж такі ёсць дастаткова паліклінік. Крематорый можа пацярпець, мне падаецца. Госпіталь таксама. Медычная клініка, так, ну колькі ён? 240 тысячаў, правда, каштуе, ну гэта зусім не шмат. 100 на месяц, ага, ён дае дадатковыя 10 гэтых. 10 машын, якія перавозяць памерлых. Мне падаецца, па медычнай дапамозе нам няма чаго рабіць. У нас пакуль што ўсё хапае, і медычнай дапамогі, і гэтак далей. Па смеццю ўсё добра, мы ў вельмі зялёнай зоне знаходзімся. Па адукацыі мы чакаем, пакуль у нас зробіцца коледж, можна падаваць, так? High School коледж. Добра. Коледж трэба будаваць. Пытанне толькі все. Не, ўсё ж такі мне падаецца, што на нашым мястэчку вось такой планіроўка коледж павінен быць недзе тут. Пытанне толькі у мяне палягае ў тым, як яго сюды прысунуць. І мяркую, што яго лепш будзе будаваць тварам, так бы мовіць, да шашы галоўнай. Каб у нас вось гэтая вось карцінка нашага мястэчка была больш прыгожая. А таму недзе вось тут я б хацеў. І пры гэтым пры ўсім трэба толькі дарогу пабудаваць вось так. Неприемно, что вот, вось так трэба пабудаваць. І зараз мы прыстасуем вось з гэтага боку яго сюды. Так, бліжэй да ракі і все такое. Паглядзіце, якая прыгажосць, а? Ну не цудоўна ж ён выглядае. Хто лічыць, што гэта не цудоўна, то нічога не разумее ў архітэктуры. Нейкі парк. Ён, правда, без кампусу тут і ўсё такое, але, як на мой густ, проста цудоўна. Вежа гэтая вельмі прыемная. Троху паназіралі за ім. Тут рака, карацей, супер мясціна, супер лакацыя, якая толькі будзе нам на карысць. Так, яшчэ патрабуецца нізкапавярховая забудова. Вельмі хутка мястэчка расце. Ну што, коледж мы пабудавалі, трэба толькі універсітэт. Застаўся толькі універсітэт. Гэта мы яшчэ доўга ў плюсе будзем знаходзіцца і гэтак далей. У нас на рахунку нашим 1 700 000. Зараз ми трохи
Паднясем, бо у нас патрэба ёсць зноў у аднапавярховай забудове. Там мы задаволілі так. Трэба збудаваць яшчэ і камерцыйную нейкія плошчы маленечкія. Ну што, у нас хапае, дарэчы, на універсітэт. Пытанне заключаецца ў тым, дзе мы будзем яго будаваць. Коледж тут ёсць. Я б хацеў вось тут недзе. І ўсе бачаць, хто едзе па гэтаму шляху. В нашым мястэчку ёсць універсітэт. Дарэчы, неяк коледж выглядае, на мой погляд, лепш. Вам так не падаецца? Штосьці ў яго такое, што не кажа нават тым, што гэта універсітэт. Не ведаю чаму. Але вось так вось, слухайце, маляўніча. Прыгожа выглядае вось гэты кадр. Як на мой погляд, то, канешне, прыгожа. Давайце, дарэчы, разбірацца ўсё ж такі, ці вырашылі мы сённяшнюю праблему з адукацыяй у нашым горадзе, таму што павінны былі у нас пабудаваны ўсе амаль навучальныя установы, якія патрабуюцца звычайна. Не хапае толькі пачатковых школаў і вышэйшых школаў, то бок трэба яшчэ пабудаваць па адной. Так, тут у гэтым мястэчку ўсё. Мне падаецца, трэба вось сюды неяк расці пачатковая і вышэйшая. Так, вышэйшая дзе? Вось яна. Добра, школы ёсць. Це у нас вялікіх школаў, ажно 3 штукі стаіць. Так, давайте самае ранейкае зробім. Сур'ёзна выраслі, мне падаецца. Вось тут купілі нават шмат плітак. Вось тут не магу сказаць, што карысна, але для карцінкі гораду добра выглядае. Універсітэт гэты, коледж, яшчэ вон тая навучальная установа, вышэйшая школа, вялікая. Усё добра выглядае, пытанняў няма. Гэта ўсё на карысць нашаму мястэчку, пры гэтым пры ўсім. Што вельмі добра, гэта ўсё прынясе свае вынікі ў якасці працы розных зонаў, то бок коледж, універсітэт і гэтак далей. Усё гэта паднясе магчымасці нашага гораду. Хутка мы яшчэ будзем будаваць тэхнічныя установы. Наш тэхнічны універсітэт ён паднясе нам прамысловую і офісную працу. І медычны таксама нам патрэбны, бо гэта значна паднясе нам узровень медычнай дапамогі, якую аказваюць нашыя цэнтры медычныя. Пытанне толькі, што іх хапае пакуль што. У наступнай серыі хіба што мы будзем ужо клапаціцца аб будаўніцтве наступнага. А так, глядзіце, 1, 2, 3 паліклінікі спраўляюцца з мястэчкам у 31 000 насельніцтва. Як па мне, выглядае проста суперскі. Што тычыцца пажарнай бяспецы, у нас 2 станцыі на наша мястэчка, іх хапае. Паліцэйскія станцыі таксама, 2 штукі на ўсё мястэчка хапае. Што б я б хацеў зрабіць на наступнай серыі у нас? Гэта транспарт. Я б хацеў заняцца будовай грамадскага транспарта, бо зараз у нас толькі таксоўкі, а хацелася б, каб гэта было і аўтобусы, магчыма, які-небудзь іншую. Хто яго ведае, можа мы дарасцем і да трамваяў. Паглядзім, карацей. Хацеў бы заняцца на наступнай серыі менавіта будоваю аўтобуснага парку і размеркаваннем маршрутаў, па які бы яны ездзілі. Бо студэнтаў шмат з'явілася, усяго іншага таксама шмат. Трэба гэта выпраўляць. І, канешне, што тычыцца нашага шчасця, глядзіце, як змяніўся настрой у насельніцтва. То было -5 за тое, што паштовы сервіс працуе вельмі кепска, і сёння ўжо +7, таму што ён працуе вельмі добра. Супер. Бачыце, healthcare трэба паднесці, то бок ахова здароўя. Вось, і, канешне, у нас яшчэ не хапае, канешне, як заўсёды,
забаву. Хочацца людзям забаўляцца. Таму на наступнае відэа транспартная сетка і забаў. Давайте так. Магчыма, яшчэ будзе ахова здароўя. Усё, на гэтым моманце мы скончым. Дзякуем вялікі за прагляд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами хутка пабачымся ў наступных серыях Cities Skylines 2 і да пабачэння.